жывых. Пачуй, Пане, голас мой, калі я клічу, змілуйся надо мною і адкажы мне. Пра Цябе кажа маё сэрца, шукайце ягонага аблічча. Веру, што ўбачу дабрыню Пана у краіне жывых. Калі прымаць чытанне першага паслання святога апостола Петра, умілаваны, калі прымаеце удзел у муках Христовых, радуйцеся, каб у час аб'яўлення славы Яго вы усцешыліся і ўзрадаваліся. Калі ганяць вас за імя Христа, то вы шчаслівыя, бо Дух славы і Дух Божы спачывае на вас. Таму няхай ніхто з вас не церпіць як збоіца або зладзей, або як злачынец, або як сквапны да чужога. Калі ж нехта церпіць як хрысціянин, няхай не саромецца, але праслаўляе Бога за гэта імя, гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не покину вас сиротами, кажа Пан, иду и приду до вас, и узрадуется сердце ваше. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус узняв вочі своє до неба і сказав: «Ойче, прийшла година, услав Сина Твоего, каби Син Твой уславив Тебе. Ты дал Ему владу над усяким телом, каб Он дал життя вечное усім, кого Ты дал Ему. А вечное життя у тим, каб спознали Тебе одиного правдивого Бога и того, кого Ты послал Иисуса Христа. Я уславил Тебе на землі, виконавши справу, якую Ты доручил мне зробить. А тепер Ты, Ойче, услав мене у себе хвалою, якую мел я у Тебе перед існуванням світу. Я обвестил ім'я Твое людям, яких Ты дал мне со свету. Яны были Твоими, и Ты дал мне их, и яны заховали Слово Твое. Теперь яны познали, что усё, что Ты дал мне, от Тебе походить, бо слово, якие Ты дал мне, я дал им. И яны приняли их, и соправды познали, что я вышел от Тебе, и поверили, что Ты послал меня. Я за их прошу, не за весь свет прошу, але за тых, кого Ты дал мне, бо яны Твое, и усё мое гэта Твое, и Твое гэта мое. И я уславился у их. И я уже не у свете, але яны еще у свете, а я иду до Тебе. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядьте, коли ласка, дорогие братья и сестры, дорогие дети. Так, приходили до споведи эти дети, что завтра будут первый раз, другой раз принимать коммунию. И все. Все остальные не будут, так? Ті прийдуть, ну ясно.
прыйдуць, ну то добра, тады мы сёння за іх таксама маліліся. Я толькі што я быў у Ацэдзе, у нас у Ацэдзе з мая месяца распачалася такая малітва пра заступніцтва Святога Роха. Кожны 16-й дзень будзем маліцца праз яго заступніцтва за ўсіх хворых, за ўсіх церпячых людзей на розныя хваробы, а асабліва на заразныя, бо нас усё пугаюць гэтымі заразамі разнымі. Мы вельмі шмат там маліліся праз яго заступніцтва падчас каранавіруса, стараліся узносіць асаблівыя малітвы праз яго заступніцтва. І я вам скажу, Ацэда, як кажуць, была благаслаўлёная з гэтай прычыны. Вось вы самі разумееце, не хацеў бы сказаць іншае там пра што, але ўсюды мы маліліся. У Стоўбцах мы маліліся пра заступніцтва айца Фабіяна. Калі ён яшчэ быў закапаны ў 20-м годзе, мы хадзілі з нашымі, асабліва з легіёнам Марыі, і іншыя колы ружэнцовы я заклікаў. Мы былі каля стадіёна, хто хацеў, мог прыходзіць. Мы маліліся там, бо там каля школы номер 2. Там яшчэ знаходзіліся парыжскія айца Фабіяна. Мы маліліся праз яго заступніцтва. Кожны вечар я стараўся пад'язджаць туды, каб маліцца і прасіць Бога Усемагутнага, каб быў міласэрны да нас у такія вялікія часы выпрабавання, у якіх апынулася не толькі нашае грамадства, нашая бацькаўшчына, але амаль што ўвесь свет. Поэтому молитва про заступніцтва у імя Езуса Христа, бо сёння Христос, калі мы чыталі вось гэта Евангелие святого Яна, сёння зрана на святой мшы, Христос гаварыў: прасіце ў імя маё, а я дам вам. Паглядзіце, мы просім у імя Езуса Христа, у імя Езуса Христа. Але чаму мы гаворым пра заступніцтва святых? Мы молімся пра заступніцтва Маткі Божай. Мы молімся. Чаму мы гэта так гаворым? Дарагія браты і сёстры, вы павінны зразумець, што такое касцёл. Мы павінны зразумець слова. Не толькі слова, але існасць касцёла. Касцёл гэта не толькі будынак, да? Касцёл гэта не толькі нейкая арганізацыя на зямлі, якую заснаваў Езус Христос. Але касцёл гэта усяленская, сусветная, нават не сусветная, вселенная. Это значыць касмічная арганізацыя, якая распасціраецца на увесь сусвет. А у сусвеце находится, што Бог сотворыў на пачатку. Бог сотворыў неба і зямлю. Неба і зямлю, бачны свет і небачны свет. Анёлаў Бог сотворыў, і людзей Бог сотворыў. Бачны свет і небачны свет. І тыя людзі, якія ўжо сёння, душы людзей, якія збавіліся, яны знаходзяцца блізка Бога, яны знаходзяцца ў нябесным касцёле. Бо касцёл складаецца з 3 часткаў. Нябесны, хвалебны касцёл, які праслаўляе Пана Бога, які заступаецца за нас. Таксама касцёл пакутуючы, гэта касцёл, які церпіць учысцу. Душы, якія церпяць учысцу, гэта пакутуючы касцёл. І касцёл пілігрымуючы, дарагія браты і сёстры. Гэта мы з вамі, мы, якія ідзём да збаўлення, мы, якія знаходзімся у часе, дарагія браты і сёстры, у часе. Мы пілігрымуем, мы у часе. Пакутуюць, якія пакутуюць за свае, не за свае грахі, але нясуць кару, якая накладзена за грахі, якія ўчынілі, бо грахі ўжо ўсе былі прабачаныя. І тыя, хто ачышчаны, чысты, які стаіць перад Богам, бо нішто нечыстае не можа стаць перад Богам, і гэты касцёл хвалебны, трыумфуючы, які моліцца таксама за нас. І вось мы ўсе, усім касцёлам, усімі гэтымі часткамі касцёла молімся у Христе, праз Христа, з Христом і ў Христе, у імя Езуса Христа.
Бо толькі ў Хрысце ёсць збаўленне. Толькі праз Хрыста мы можам збавіцца. Нема іншага імені пад сонцам, у якім ёсць збаўленне. Розныя людзі могуць гаварыць, розныя людзі могуць вучыць, пераконваць іншых людзей. Але, дарагія браты і сёстры, мы ведаем добра і дасканала, што Бог паслаў свайго Сына адзінароднага, каб кожны, хто паверыць у Яго, меў жыццё вечнае. І гэта, як кажуць, найбольшае і найважнейшае, што павінна быць у нас. Бо толькі праз імя Езуса Хрыста будзе збаўленне. Як Христос сам сказаў, многія прыходзілі да мяне і прыйдуць пасля мяне, але ўсе, хто пройдзе праз мяне, атрымаюць збаўленне. Гэта не пастыры, якія былі да мяне, пасля мяне, але толькі я пастыр добры. Я пастыр добры. Поэтому мы услухоўваемся, углядаемся ў словы Езуса Хрыста. Мы стараемся лепей і глыбей зразумець. І мы стараемся глыбей і лепей паверыць Езусу Хрысту, бо іншага немагчыма. І поэтому мы просім таксама заступніцтва розных святых. Напрыклад, у Ацэдзе мы молімся пра заступніцтва святога Роха, там ёсць каплічка святого Роха. Каб нам лепей зразумець гэтага святога, яго падарожжа, як пілігрымуючага у касцёле, яго зямное падарожжа, мы павінны прачытаць жыццё святога Роха. Вельмі цікавае жыццё святога Роха. Поэтому мы праз яго заступніцтва молімся. Мы молімся асаблівым чынам. У нас у стоўбцах пра заступніцтва айца Фабіяна. Ён наш такі патрон, пакравіцель, і не толькі нашых сем'яў, нашага горада, нашай зямлі. Ён калісьці тут жыў, ён тут хадзіў. Для нас гэта вось асабліва такое важнае, дарагія браты і сёстры. Ён хадзіў там, дзе вось мы аднаўляем касцёл. І нават калісьці, калі ён ужо памёр, адзін брат, манах, убачыў яго, айца Фабіяна, і таксама Зофію Зянковіч, якая фундавала касцёл стары, які хадзілі навокал касцёла і маліліся на святым ружаньцы. Было такое бачанне. Ён вучыў нас маліцца на ружаньцы нашых продкаў, якія жылі у тыя гады тут, у пачатку 17 стагоддзя. Ён вучыў нас засяродзіцца на малітве. І ён настолькі быў засяроджаны на малітве, дарагія браты і сёстры, што пасля таго, як зышоў з гэтага свету, людзі, якія прыходзілі маліцца каля яго гробу, атрымоўвалі шматлікія, і да сённяшняга дня атрымоўваюць шматлікія ласкі. Толькі часамі чалавек павінен адчыніць духоўныя вочы, каб бачыць тое благаслаўленне, якое на нас сёння Бог спасылае праз заступніцтва айца Фабіяна. Айцец Фабіян пабудаваў касцёл святога Казіміра, у тытул святого Казіміра. Тады святы Казімір, які не так даўно быў абвешчаны святым, вось яго абраз знаходзіцца тут, вельмі быў шанаваны як заступнік нашых земляў. Ён дапамагаў у барацьбе з ворагамі, ён дапамагаў у барацьбе са злым духам, ён дапамагаў моладзі. Святы Казімір – гэта малады чалавек, яму было 20 пару год, не помню гэтую хвіліну, які засведчыў Езуса Хрыста, які аддана маліўся, хоць быў сынам караля, хоць быў вельмі багаты, але на першае месца паставіў Бога. Христос калісьці сказаў пра багатых: лягчэй вярблюду прайсці праз ігольнае вушка, ігольнае, вось гэта праз вельмі такую цесную браму, якая называлася вушка іглы, іголкі, чым багатаму увайсці ў валадарства нябеснае. Але бачым, святы Казімір змог гэта, і ён заступаецца таксама за нас. Яго імя заўсёды гучыць на нашых землях і ў нашым горадзе. Святая Марыя Магдалена,
касцёл, які быў яшчэ перад святым Казімірам, тут у нас у Стоўбцах быў касцёлак святой Марыі Магдалены, і таксама у нас вельмі моцна гэтую святую шанавалі. Яна тоже заступаецца за нас. Чалавек, якую Христос, дараваўшы ўсе грахі, узвёў у велькі, даў моц, сілы, ласку, каб стала такой великою святою. Прасіўшы Христа прабачэння, Христос ёй дараваў, і яна стала святою. Паглядзіце, ёсць магчымасць. Вось гэтыя святыя, якія праз усе стагоддзя былі разам з намі. Таксама святы Юзаф, мы бачым абраз святога Юзафа, апякуна Езуса Христа. Мы ведаем, што святы Юзаф – гэта прыёмны бацька Езуса, апякун Езуса Христа, абраннік Найсвяцейшай Панны Марыі. Не толькі абраннік Найсвяцейшай Панны Марыі, але ён з'яўляецца таксама, яго Бог паставіў, каб апекаваўся святой сям'ёю і быў і выхаваў Езуса Христа. Каб Сын Божы, пад яго апекай гадаваўся Сын Божы, Езус Христус. Мы бачым гэта. Мы бачым таксама тут іншых святых, якія знаходзяцца ў нас. Вось гэта святая Тэрэса, дзіцятка Езус, вельмі вялікая святая. Хто будзе праз яе заступніцтва маліцца, заўсёды атрымае Божую ласку. Гэта таксама маладая дзяўчынка, якая, маючы хіба 16 гадоў, стала манашкаю і хацела маліцца, можа нават і менш, і хацела заўсёды маліцца Пану Богу. Аддана малілася Пану Богу, і ўсе яе сёстры родныя сталі манашкамі амаль што. Усе маліліся у такім строгім законе кармелітанскім, дзе малітва была на першым месцы, малітва і праца. Мы бачым таксама святога Яна Паўла II, папу рымскага, які шмат падарожнічаў, які шмат навярнуў людзей да Пана Бога, які жыў не так даўно. І многія вашыя таты, мамы яшчэ бачылі яго па тэлебачанню, можа, хто ўжывую бачыў гэтага святога айца. Мы бачылі гэта ўсё. Гэта тыя людзі, якія заступаюцца за нас, паважаныя дарагія дзеткі, паважаныя браты і сёстры. Поэтому мы молімся за нас. І Найсвяцейшая Панна Марыя. Вось гэты вялікі абраз, я ўжо вам неаднойчы казаў, што гэты абраз паходзіць з Налібокскага касцёла. Перад гэтым абразом многа стагоддзяў маліліся нашыя продкі, якія жылі ў Налібоках, у Налібокскай парафіі. І бачым, што людзі, калі касцёл гарэў, людзі спаслі гэты абраз велькі. Яго выцягнулі з касцёла, які гарэў, яго схавалі, знаеце, ў дзерывной, у капліцы. І там мы яго знайшлі, адрамантавалі і адрэстаўравалі і павесілі ў гэтым касцёле. І вы, дзеці, там вы бачыце яшчэ такі образ Маткі Божай. Гэта святы Фабіян калісьці прывёз такі самы абраз тут у Стоўбцы, каб Матка Божая заўсёды апекавалася намі, поэтому яна заўсёды апекуецца намі. Сёння вам сястра дасць такі цудоўны медалік, медалік Маткі Божай. Гэты медалік чым цудоўны, што Матка Божа сама дала гэты медалік, дала людзям і гаварыла, хто будзе насіць яго, гэты медалік, і хто будзе дзяліцца з другім, каб хтосьці даваць другому, каб насіў гэты медалік, атрымаюць многа Божых ласкаў, атрымаюць патрэбнае здароўе, усе просьбы іх будуць выслуханы. На гэтым медаліку ёсць выява Маткі Божай, якая заступаецца за ўсю зямлю і заступаецца за грэшных людзей. На гэтым медаліку напісаныя словы: «О Марыя, без граху першароднага зачата, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае». Вось мы просім, Матка Божа навучыла сама вось гэтай малітве. Марыя, без граху зачатая першароднага, маліся за нас. І вось мы просім, каб Матка Божа за нас малілася. Поэтому мы молімся разам з касцёлам нябесным. Я вам расказаў пра гэтых святых, якія знаходзяцца тут. Яны ў небе знаходзяцца, яны абвешчаны святымі, і яны дапамагаюць усе нам маліцца. Мы часамі барукаемся самі і думаем, што вось мы самі павінны нешта зрабіць. Але павінны часамі і запрасіць гэтых нашых святых апекуноў, якія знаходзяцца ў Стоўбцах,
каб яны таксама дапамаглі нам. Бо гэта вельмі важна. Вось. А яшчэ тут адзін святы, есть тут святы Антоній. Вот. Святы Антоній вельмі цікавы святы. Слухайце уважліва. Я вам кажу, якщо згубіце, вы толькі падумайце, нават не успееце вымавіць слова «Святы Антоній, маліся за мяне, дапамажы мне». Вы толькі падумаеце, ўжо ўсё знайдзеце. Поэтому часамі людзі забываюцца, што ёсць магчымасць і ёсць Божая ласка, а стараюцца самі, шукаюць. Я нават не думаю, я толькі скажу «Святы Антоній, маліся» і находжу ўсё, што згубіў. Альбо часамі, як што забуду, ўсё тоже «Святы Антоній, дапамажы знайсці гэтую думку, якую згубіў толькі што». Ці яшчэ што. Поэтому вось, гэта вельмі важна. Там яшчэ тоже абразак есть у нас цікавы. Там абразак такі вельмі стары, это абразак святой Анны з Маткай Божай. Вось, вы ведалі, якія есть абразкі у нас у касцёле, якія вісяць. Тоже, а святая Анна, это хто была? Но, хто была святая Анна? Бабушка Иисуса Христа. Это мама Марии, Маці Божей, Маці Иисуса Христа. Святая Анна, бабушка Иисуса Христа. Поняли? Запомнили? Яна была мамой Марии. Святейшей Панны Марии, якая была мамой Иисуса Христа. То есть бабушка Иисуса Христа. А дедушку звали святый Иоахим. Вот это муж святой Анны. Запомнили? Молодцы. Амен. Старшие тоже запомнили, какие у нас образки висят, чи не запомнили? Встаньте, будем вызнавать веру нашу. Запомнили, какие образки висят у костеле? Хорошо. Як еще повесим, расскажу на той год, як доживем. Вызнаем нашу веру, веру в одиного Бога. Чакаючи спаслання Духа Святого, узнесем наши покорные просьбы до Бога. Молимся за святый костёл, каб усё яго вернікі здолелі распазнаць місію, якую ім вызначыў Бог. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за пастыру костёла святого Айца Льва XIV, нашага арцыбіскупа Юзафа, каб яны выконвалі сваё служэнне ў лучнасці са сваім панам і настаўнікам. Цябе просім.
Вислухай нас, пані. Молімся за нашого пробашча, ксяндза Ігора і ксяндза Кирила, каб добры Богу здагородзіў ім у святарскім служэнні, Цябе просім. Вислухай нас, пані. Молімся за наших бацькоў, хростных і настаўнікаў, каб нам дапамагалі штораз больш любіць Бога і бліжніх. Цябе просім. Вислухай нас, пані. Молімся за дзяцей, які ў мінулым годзе першы раз прынялі святую камунію, каб заўсёды былі вернымі Хрысту. Цябе просім. Вислухай нас, пані. Молімся за нас тут сабраных і за ўсю нашу парафію, каб яна была сапраўднай Божай сям'ёй. Цябе просім. Нехай Христос Пан одарить радостью життя вечного Сабіну Вішняк, Регіну Ільяна, Святослава Володько. Тебе просим. Просим здоровья Божией ласки, опеки Найсвятейшей Панны Марии для Амара. Тебе просим. Молюся за всіх діток, які прийняли комунію святую прошлую неділю, які завтра будуть святкувати годовину першої комунії. Нехай Пан Бог усемогутний дасть їм своє благословення, нехай Матка Божа завсюди їх веде по дорозі життя. Тебе просим. Прошу так само за батьков гэтых діток, за їх сім'ї, за бабуляў, дядуляў, родных, близких, родных. Молюся и прошу для их благословения. Тебе просим. И за наших ахвярадаўцаў, тым, хто дапамагае нам при касцёле, тым, хто дапамагае фінансава аднаўляць наш, дабудоўваць, як мы говорим, упрыгожваць наш касцёл. Вось, і хто дапамагае таксама аднаўляць той разбураны касцёл, які быў стары калісьці пабудаваны Айцём Фабіянам. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нас. Божа, Ты выслухоўваеш нас і жадаеш дапамагчы нам, навучы нас прымаць Тваю дапамогу і дзякаваць Табе за ўсё праз Хрыста, Пана нашага. Амén. Сядайце, калі ласка. Тобі ахвярую, пані мой, все моє життя, і тепер я твой назавсёди, і до моє серця погляди, ти любов моя одиная. Тобі ахвярую, пані мой, все моє життя, і тепер я твой назавсёди, і до моє серця погляди, ти любов моя одиная. Тобі ахвярую, пані мой, все моє життя, і тепер я твой назавсёди, і до моє серця погляди, ти любов моя одиная. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец усемогутный. Ласкавый Ойче, прими наши молитвы, дарики мы Тебе приносим, и праз уделу Христичной ахвяры приведи нас до хвалы вечной.
Праз Христа Пана нашого. Аминь. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору серці. Возносим для Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Однако да и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Христе, Сыну Бога Живого, змилуйся надо мною. Это великая таямница веры. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім свете, удоскональ його в любові разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом, з усім духовенством і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вечному єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією,
святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, якие спрадвеку подобались о Тебе, каб з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празусе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими, ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди молодоство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всякого злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи и пристя звавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство и милость, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Проси мне, зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Тебя супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою. Иди ко мне. Баранко Божий, ягаки речь на себе, грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, ягаки речь на себе, грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, ягаки береш на себе грехи світу, а даруй нас упокоїм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, а покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не варт. Ойче, прошу, каб яны былі адно, як і мы адно. Аллилуйя.
вошрих, берите ешьте, память про меня, берите, пейте, алчина кто, память про меня. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скрименил белый острый, забери мою темру. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скрименил белый острый, забери мою темру. Огорни меня, как як ты стався хлібом. Огорни меня, как як ты стався хлібом. Поблагослови, я хліб подели, поміж тими, хто прагне. Поблагослови, я хліб подели, поміж тими, хто прагне. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скрименил белый острый, забери мою темру. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скрименил белый острый, забери мою темру. А крещенки тия, які застануться, а крещенки тия, які застануться, роздай тим, хто не вірить у своє прагнення, роздай тим, хто не вірить у своє прагнення. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скрименил белый острый, забери мою темру. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скрименил белый острый, забери мою темру. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скрименил белый острый, забери мою темру. Ты наш царь, Володар, Володар, о наш Иисус. Ты наш царь, Володар, Володар, о наш Иисус. Узносим до Тебе мы сердце, узносим до Тебе мы руки,
наш царь, Валадар, Валадар, о наш Иисус. Узносим до Тебе мы сердце, узносим до Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе. Узносим до Тебе мы сердце, узносим до Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе, славим Тебе, славим Тебе. Молимся, выслухай нас, Боже, наш Збавца и празудела Евхаристии, умацуй нашу веру Тое, что усе тело Костела з'является в славе с Христом своим головою, який живе и владарец на веки вечные. Аминь. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас. Сядьте, коли ласка. Наступная неделя, 24 мая, урочистость спаслания Духа Святого. Перед вечерней святой мшой маевое набоженство. Это значит 18:30 каждый день. Святая мша в понедельник, вторник, четверг 19, середу, пятницу 19:09. В неделю, як завсюди. Занятки по катехезе законченные. 1 червня организовывается поездка в Нясвіж на встречу министрантов у программе наведывания костела и замка подробязности у ксяндза Кирилла. 6 червня будет организована поездка в Буцлав на свято да Маці Божией Буцлавской для детей, які в этом году принимали святую коммунию. Там будет специальная программа. Кто поедет, коли ласка, запишитесь у чаті Вайбера. Часу мало, тому прошу вас вельми хутчэй. Треба подать колькость тих, хто поїде, і так як найхутчэй. До 6 жніўня праходзіць акція «Дар сэрцаў» для парафіі ў патрэбе. 23 мая ў 16:00 у касцёле нашым адбудзецца канцэрт арганнай музыкі. Запрашаем усіх. Это будет концерт, мши не будет, а будет только концерт органной музыки, каб ось так это ведали. Я вельми дякую за тыя сродкі, якія вы складаеце на наш касцёл, на тыя працы, якія вядуцца пры нашым касцёле. Але таксама шчыра дзякую усім, хто складае свае ахвяраванні на ремонт нашага мікрааўтобуса, які пры нашай парафіі ёсць, які вельмі патрэбны для нас. Вот, нехай Боженька благословляе кожного, хто дапаможа мне тут эту справу выцягнуць. У ларку ёсць усё, што трэба. Калі ласка, можна набыць і наша вера, і абразкі, і медалікі, і кніжачкі, і ўсё, што хочаце, і свечкі. І хто хоча удзельнічаць у хоры, калі ласка, запрашаем на рэпетыцыю у 18:00. Заўсёды запрашаем на хор. Арган есть, трэба, каб тоже таксама былі тыя, якія спяваюць каля блізка аргана, якія дапамагаюць спяваць усяму касцёлу. А зараз прыміце Божае благословленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Так само я благословляю эти медалики, зараз якія сестра вам дасть, и носите их, нехай Матка Божа завсёды вами опекуется. Стал пиши оборолоца, но шлях
Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки хвали алтара слугу Твоєго отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападку злого духа. Праз Христа Пана нашого. Радуйся, неба владарка, бо той, кому ты есть молодцы, с мертвых полстов сходно слово, а ты молись за нас, Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Тешься и